Прывітанне сябры, гэта падкаст сеткі левай рукі Гіцеля, і сёння мы распавядаем пра першыя матчы 1/8 фінала Лігі Чэмпіёнаў. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Алексей. Мяне завуць Ірына. Ну што, у нас было 4 даволі цікавых матчы. Давайте пачнем з самага нецікавага, а потым самае солодзенькае прыпасем на самы канец. Для мяне самым нецікавым быў матч з вывескай, якой там гадоў 10 таму было просто в музей, Веспрэм ПСЖ, але выявілася, што толькі адзін з гэтых клубаў можа называцца гандбольным клубам ці топавым гандбольным клубам. Што лічыце? У мяне плюс-мінус таксама такія вось думкі, як у цябе, таму што ПСЖ было ніякае. То бок у іх не атрымалася нічога, у абароне не было перахопаў, якія звычайна генеруюць, мала блокаў было таксама. Пры гэтым Вэшпрэм атакаваў, на маю думку, плюс-мінус таксама, як ён рабіў гэта ўвесь сезон. То бок шмат кідкоў там задняй лініі, але чамусьці ПСЖ не было гатовае да гэтага. Альбо брамнікі не былі гатовыя. Пра гэтую праблему мы казалі, што ў ПСЖ не ўсё вельмі гладка з гэтым. Але самае дзіўнае для мяне было тое, што яны ў атацы нічога не змаглі зрабіць. І не было хуткага пераходу, калі быў Стайнс. І гэта было самае дзіўнае для мяне. То бок яны шмат галоў здабывалі ў гэтым сезоне з такіх паўхуткіх атак, а ў гэтай гульні яны нават нібы не спрабавалі. Я дадам, што Вэспрэм падыходзіў да гэтай гульні з 3 паразамі запар у Лізе Чэмпіёнаў, што цікава. Што тычыцца нападу ПСЖ, яшчэ дадам, што Лаім Пранді зараз другі, здаецца, бамбардзір у Лізе Чэмпіёнаў. Першы яго кідок у гэтым матчы быў недзе там блізка да перапынку. Тут таксама сведчыць пра пэўныя праблемы у нападзе ў ПСЖ у гэтым матчы. Што яшчэ запомнілася? Вельмі шмат сямёракаў было па адчуваннях, там больш 10 дакладна. І асабіста мне было прыемна, што у Вэспрэма, калі Радрыга Каралес стаў такім, неяк крышачку збавіў абароты, Мікаэля Пальгрен выдатна яго замяніў у браме, і гэта было класна. А пра ПСЖ не ведаю нават, што яшчэ дадаць. Мы можам зараз казаць, што мы іх хаваем ужо? Што пасля гэтага матчу ўсё зразумела. Мы не чакаем гульні ў адказ. Слухай, мы з Лёшам пахавалі іх яшчэ восень. Вы пахавалі ментальна, а мы зараз можам пахаваць матэматычна, таму што +8, наўрад ці яны кампенсуюць. У мяне пасля першага тайму была такая думка, і я вось да 45-й хвіліны чакаў. Думаю, добра, Вэшпрэм добра пачынае, у прынцыпе, але апошнія 15 хвілін у гэтым сезоне яны гуляюць вельмі слаба. І я чакаў, што окей, чакаем да 45-й, а потым ПСЖ зробіць нейкія -4, -5, і з гэтым яшчэ можна жыць у Парыжы. -8 без шансаў лічу. Толькі цуд, але я нават просто не разумею, закон чаго гэты цуд можа адбыцца, таму што калі вось там памінаеш камбэкі, такія легендарныя умоўна, там былі каманды, ад якіх хаця б штосьці можна было чакаць. Ад гэтага ПСЖ, хутчэй нічога. Дарэчы, я б паверыў, каб было -4 ўсяго, таму што цягам другой паловы там Веспрэм заснуў, нецікава ім стала, але яны ўзялі сябе ў рукі і давялі да прыстойнага рэзультату, які дазваляе другі матч зрабіць фармальнасцю. Але што тут яшчэ трэба сказаць? Тое, што задняя лінія ПСЖ ў гэтым матчы гэта жах. То бок статыстыку, калі мы бярэм і глядзім, Пранді 4 з 10, Яхе 2 з 7, гэта несур'ёзна, і абодва кіперы нават менш за 20%. Дарэчы, у Веспрэма не нашмат больш, але гэта так выглядала, што на фоне сваіх калег яны выглядалі нейкімі там гарадскімі багамі. Пра Вэспрэм яшчэ ёсць фан-факт наконт гэтага паядынку. Візуальна было падобна на тое, што французы Вэспрэма вельмі былі актыўныя. Магчыма, гэта проста супадзенне, але я пасля глянула статыстыку, яны сапраўды там на траіх Рэмілі, Лен і Дэска амаль 20 галоў накалацілі. Я б сказаў, што гэта супадзенне, хутчэй за ўсё, але можа і не супадзенне. Я ўвогуле чакаю, каб Нант зрабіў усё магчымае, каб ПСЖ не стаў чэмпіёнам.
Потому что у мяне ёсць адчуванне, што калі ПСЖ стане чэмпіёнам ва Францыі, нічога не зменіцца, на трэнерскай пазіцыі будзе ўсё тое ж самае, і гэта проста шлях у нікуды. Маючы такія фінансы, так гуляць нельга. Ну што, які матч мы возьмем другім? Давай Віслу, мне падаецца, што падобная Ой, была гісторыя, тое ж самае, але насамрэч. так. Але па-рознаму скончылася. Ну, гэта... Так, давайте распавядзем, што тое ж самае было, там плюс 10, у нейкі момант Спортинг меў перавагу, а вось, маючы плюс 10, яны вось якраз заснулі і не прачнуліся. Скончылася ўсё з лікам плюс 4 для Спортинга, і у гульні ў адказ там у Віслы будуць шансы. Давайте не будзем хаваць Віслу, але дзякуй Спортингу, яны паказалі, як яны могуць гуляць, і пры гэтым яны здолелі выключыць вось усю гэтую заднюю лінію Віслы, і Спортинг гэтыя плюс 10 зрабіў не ў атацы, а ў абароне. То, як яны закрывалі людзей, гэта проста падручнік. Я вось наконт таго, што яны закрывалі, мне падаецца, што тут Вісла трохі сама дапамагла ў гэтым плане Спортингу, таму што яны збілись у вельмі індывідуальны гандбол. То бок яны заўсёды так гуляюць, але вось тая гульня учора, яна была, ну, прям вельмі індывідуальнай. То бок там яны ў адной атацы маглі там 3-4 разы завязацца, пры гэтым гэта мог зрабіць адзін чалавек. І па адчуваннях Мелвін Річардсон у некаторых атаках нават мяча больш, чым там раз-два не кранаўся. Слухай, гэта не баг, гэта фіча, гэта тое, што ім ставіць Сабат. Я згодзін, але нават гэтая Вісла можа гуляць трошачкі, ну там хутчэй у пас. То бок у іх былі там сітуацыі, дзе трэба было проста пазбавіцца ад мяча ў моманце, і яны бы атрымлівалі прастору. А ў выніку яны збівались вельмі вось у гэты 1-1 обыгрыш, але Спортинг вельмі добра закрываў цэнтральную менавіта зону, і з-за гэтага Вісла страждала. Я б яшчэ хацеў адзначыць вельмі добрую атаку, менавіта ў тым, што яна была падрыхтаваная ў Спортинга ў першай палове, таму што яны, ну вось проста закатавалі Віслу уваходамі ў лінію. Вісла спрабавала гуляць агрэсіўна, але ўвесь час хтосьці за спінамі там уваходзіў, і яны проста там атрымлівалі кідкі 1-1, і Вісла першы тайм проста не ведала, што з гэтым рабіць. Але вось камбэк Вісла, дарэчы, зрабіла за конт абароны, я лічу. І брамніка свайго Бергелуда, вось, ён там адбіў 2 семёрыка, мне падаецца. Ну і, ў прынцыпе, ён пачаў вось адбіваць тыя кідкі, якія, ну, ён павінен, на мою думку, адбіваць, таму што ў першай палове гэтага не было. Вось, ну і вельмі дапамог Кірыл Самойла, я лічу. У той адрэзак 44-45 хвіліна была. Памятаю, у яго быў блок, пасля якога была кантра. Потым ён там пару разоў моцна дапамагаў, пасля гэтага атрымаў фол у атацы, атрымліваецца, і была таксама кантра, і то бок яны там з -8 да -5, што ли, штосьці такое адгулялі. Вось, і з-за гэтага Вісла потым ужо ўтрымалася. І ў канцы Вісла магла зрабіць і -2. Таму шансаў, я лічу, Плоцку дастаткова на праход у Віслы. Ну, дарэчы, мне вось першы тайм напомніў тое, як гуляў Андзі Шміт у Рейн-Левен. Памятаеце, калі толькі 7-6 пачыналі гуляць? Там было такое, што ці вы даеце уваходзіць у лінію, і тады ў лінію уваходзіць, таму што, ну, там можа на сябе сцянуць Шміт. А калі вы пачынаеце крыць уваходы, то проста ляціць там з 10 з 11 метраў гэтыя шальныя стрэлы, але такія добрыя, што кіперы нічога з імі не могуць рабіць. І вось, дарэчы, браты Кошта, яны ж тое і рабілі. Там столькі было шыкоўных галоў, менавіта такіх дальніх. Да, браты Кошта топ. Я яшчэ дадам, што трэба яшчэ, ну, рэалізоўваць свае спробы, таму што таго ж Мелвіна Рычардсона 5 з 10 у гэтым матчы. А у аднаго з братоў Кошта, у Франціскі, 10 з 11. Вось вам і частковы адказ. Але так, у абарону Мелвіна скажу, што ён браў на сябе суперскладаныя кідкі. Ужо калі была паднятая рука, калі ўжо Зарабец, Фазека ж завязаліся па 4 разы,
і атакі проста не было. І ён там браў ужо складаны гэты кідок, таму і вось такі адсотак. І, дарэчы, Сабата яго пасадзіў на другі тайм, ён не выходзіў толькі на сямёркі. Ну, карацей, у матчу адказ шансы ёсць абсалютна. І вось тут інтрыга. Хаця мы разглядаем гэты матч зараз як адзін з найменш цікавых, але тым не менш усё роўна. Ну, дарэчы, вось калі рабіць прагнозы, для мяне гэта прыкладна там 51-49 Вісла. Для мяне таксама Вісла дома. Я перад гульнёй думаў, што -4 для Віслы добры вынік. Ну, не ў сэнсе добры агулам, але вынік, з якім яны з дома могуць даць рады і прайсці далей. А я на спорцінг ставлю. Ну, добра, праз тыдзень паглядзім, як яно там здарыцца. А мы пераходзім да іншага польскага клуба, да кельцаў, якія прайгралі. Напэўна, матч, які не трэба было прайграваць Піку. Дарэчы, для мяне гэта быў вось хвілінак 45-50, даволі добры кельца. Дані Дышыбаю, які там закідвае тое, што ён, можа, у сваім прайме не закідваў. Македа, які успомніў, што ён яшчэ не на пенсіі і можа гуляць. Вось усё тое, што мы бачылі пасля міжнароднай паўзы, я маю на ўвазе пасля чэмпіянату Еўропы. Вось гэта такі кельца, які выйшаў на 100% свайго патэнцыялу. І 50 хвілін там яно так і было. Можа, калі б кіперы яшчэ дадалі, то кельца быў бы фаварытам. А так, што мы бачым, што адзін Роланд Міклер, якому я не ведаю, мы ж не ведаем усіх лічб, колькі яму там гадоў ужо. 41. 41-гадовы кіпер робіць гульню і робіць +3. І вось што я вам скажу, што калі ён выдасць яшчэ адзін такі матч, то у кельца вялікая праблема. Але паверыць у гэта даволі цяжка, таму што гэта была, бадай, адзінае, што працавала у Піка. Так, я не веру ў тое, што Міклер выдасць яшчэ адну такую гульню, проста таму што гэта вось такі кіпер стылістычна. Ён гэтыя гульні адную можа выдаць шыкоўную, адную правальную. Мне падаецца, вось усю кар'еру ягоную гэта плюс-мінус так выглядае. Але як бы ёсць і іншы кіпер, таму дакладна не будзе лёгка кельца дома, але яны будуць дома. -3 гэта не лепшае, што магло здарыцца па той гульні, таму што, на маю думку, яны не былі горшай камандай. Як бы калі скончылася б нічыёй, я б сказаў, што гэта вось такі быў бы справядлівы вынік. Але, талант трошкі здзівіў, мне падаецца, Пік тым, што яны усю гульню гулялі агрэсіўна, і ён там нават мяняў, гэта 3-3, 5-1. Быў на І на пачатку, потым Кунку, потым на І Кунку, і абарона працавала дастаткова добра. Думаю, што план на пачатку быў такі, што ён агрэсіўна гуляе там з цэнтральным хтосьці, і каралька яны паставілі на левы паўсярэдні, каб ён абараняўся супраць там Смарасана альбо Кукіча. Атрымлівалась, не скажу, што ў Артёма вельмі добра 1-1 з імі на пачатку, але потым, у прынцыпе, абарона кельца значна лепш пачала выглядаць хвіліны там пасля 15-й. І вось яны зацягнулі, мне падаецца, гэты Пік, вось у такую гульню, якую яны патрабавалі. А у Пік, дарэчы, павярнуўся Банхіці пасля траўмы і Магнус Рот, і гэта ўзмацненне на 100%, таму што Рот выглядаў так, нібы ён ужо дастатковай добрай форме. І вось гэта можа так вось і у другой гульні даць для Піка такі імпульс моцны, таму што, на маю думку, правы бок Піка ён увесь сезон страждаў. Слухай, так, там былі пакуты, але ці мы можам казаць, што гэтая задняя лінія, яна добра адзін з адным узаемадзейнічае, таму што што Кукіч, што Смарасан, яны больш індывідуальныя гульні бралі, на маю думку. Рот таксама. Так, але тут як бы это было вымушана, на маю думку, часткова, просто таму што кельца навязвала такі гандбол. Окей, тое, пра што я кажу, 1-1. Тое, пра што я кажу, што мы пакуль не ведаем, як яны будуць узаемадзейнічаць, калі там кельца стане 6-0. Ведаючы таланта, магу паверыць
на 100%, што проста штосьці зусім іншае. Там будуць 5D шахт. Гэта няма сумневаў. За кошт чаго гэты пік можа увогуле? Ну, то бок мы ведаем, плюс 3 добра. Вялікельца будзе дома, цяжкая арэна. Думаю, што у першыя 15 хвілінак яны гэтыя 3 адквітаюць, і далей 45 хвілін вось роўнага гамбол. Ці ёсць там у піка шансы? Ёсць яшчэ Роланд Міклер. Усё ж такі давайте павернемся да пачатку. Мы не ведаем, што гэта будзе за дзень у яго жыцці, але я, як наведніца царквы святога Роланда Міклера, абсалютна веру ў тое, што ён можа правесці яшчэ адну шыкоўную гульню. Калі яго падтрымаюць у абароне, будзе зусім класна і абсалютна цяжка будзе кельца. Таму вось тут 50-50. Нават ніякіх прагнозаў не магу даваць наконт таго, што будзе ў матчу ў адказ, таму што, кажучы пра цяжкую арэну, варта адзначыць, што ў піка таксама даволі цяжкая арэна для каманд гасцявых. Ну так, арэна у кельцах дакладна будзе моцна падтрымліваць сваіх. І ну, для піка я лічу, што вось абарона гэта іх галоўны ключ. Галоўнае будзе, як стрымаць кельцы. То бок у кельца ёсць праблемы, дакладна, няма Алекса Душыбаева. Македа пакуль дастаткова добра выглядае, але відавочна яго не хапае на ўсю гульню. Калі там на паўсярэднім выходзіць Марыта, то кельца ў атацы пазіцыйна страждае вельмі моцна. Таму для піка ключ гэта абарона і брамнікі, але для мяне фаварыт кельца. Лічу, што дома плюс 4 яны могуць дастаткова ўпэўнена сабе аформіць супраць гэтага піка. Але таксама тут трэба, каб Ферлін выдаў хаця б такую самую гульню, як ён выдаў у Сегедзе. Ну, для меня прыкладна 60/40 на карысць кельца, таму што вось ёсць прадчуванне, што не хопіць гэтай абароны піка. І ў мяне ёсць такое гадзенькае прадчуванне, што Дзілан Най кагосьці справакуе, і там будзе шмат двуш. Даволі брудненька ўсё будзе выглядаць на пляцоўцы. У гэтым у мяне чамусьці сумневаў няма. Іра, твой прагноз? Няма прагнозу. 50-50. Нават ніякай ведьмінскай чуечкі ў мяне не ўключаецца на гэты конт. Абсалютна я дапускаю абодва варыянты і нават, так не магу сказаць, што сімпатызую. Аднолькава. Тады перайдзем да апошняга матча, дзе тут адваротны выпадак, там можна сімпатызаваць абодвум бакам. Гудме гуляў супраць Нанта, большую частку матча быў наперадзе, яшчэ за некалькі хвілін да канца вёў +3, прайграў -1. І для мяне гэта гісторыя Нанта. Ёсць момант у сезоне, калі Нант успамінае, што трэба штосьці з гэтым рабіць, пора пачынаць гуляць, і далей дакатваецца да фінала 4 альбо да нейкай добрай стадыі. Гэты момант адбыўся дзесьці у другой палове, у сярэдзіне другой паловы, калі Нант матч, які нельга было ўратаваць, не толькі ўратаваў, а яшчэ і выйграў. Што скажаце? Ну, мы павінны сказаць, што па факце яны выратавалі гульню за 44 секунды. Ад моманту, калі яны прайгравалі 33-31, вось на табло было 59-16, калі Брые зрабіў перахоп і забіў гол на 33-32. І то бок за 44 секунды 3 галы, гэта фантастыка. А калі яшчэ улічваць той факт, што ў выходныя Нант гуляў у чэмпіянаце, і там яны таксама зрабілі камбэк з -3, але толькі за 1,5 ці за 2 хвіліны, то Нант выглядае на нейкую супер-камбэк машыну. Прычым ім зусім не важліва, колькі секунд застаецца. Але па гульні так, Гудме, на маю думку, быў лепшы. Усю гульню. У абароне у Нанта не вельмі атрымлівалась добра. Можна толькі вылучыць Цібо Брие. Ён зрабіў там пару перахопаў добрых і, ў прынцыпе, добра ў абароне выглядаў. Брамнікі зусім не дапамаглі. Пасля першага тайму вельмі рэдка такое бывае, але у брамнікаў было 0 сейваў, брамнікаў Нанта. Але шчыра не бачу шансаў, каб Гудме штосьці там добрае ў іх атрымалася на выездзе з Нантам. Другой гульні запар такой невыніковай у брамнікаў Нанта дакладна не будзе. Плюс гэта дома, вельмі добрая атмасфера заўсёды.
Ну і Нант у плэй-оф гэта Нант у плэй-оф, таму тут лічу, што будзе вельмі лёгкая гульня для Нант. Лёша сказаў, што Ціба Брые выглядаў добра, а вы бачылі, што ў яго з тварам. Там же я разумею, што гэта не ў гэтым сэнсе, але у яго, калі хто не бачыў, там здаравенны фінгал быў. Ну, вельмі такі заўважны. І я так разумею, што гэта да матча ён уже быў такі прыгажуном Так, так. такім. Ну вось. А так па справе, ну, быццам бы здаецца, адказнасць за вось гэты рывок і за вось гэтую нейкую незразумелую гульню ў семерых ўсё ж такі на Крыстэнсене, я б сказала. Ну, але тым не менш, так, Ціба Брые супер топ, і яшчэ адзначу Эмеріка Мінна, які апошні вось мяч закалаціў. Таксама гэта было вельмі, ну так, гэта ўражвала і гэта адначасова задавала нейкі настрой наступнаму паядынку, было бачна, так, хто тут гаспадары насамрэч. Што тычыцца прагнозаў, я ўсё ж такі за Нант тут. 60/40, прыкладна. Ну, тут ужо пытанне, колькі мы даем Нанту. Я то даю дзесьці там 80, можа нават 85, таму што ўсё, гэта машына стартавала. Яна проста доўга прагравалася, і вось цяпер мы пабачым увесь патэнцыял Нанта. І гэта яшчэ апошні сезон Эмеріка Мінна у клубе. І з такой гульнёй Ціба Брые я вельмі здзіўлюся, калі ён застанецца гэтым летам у Нанце. Таму што там калейка за ім ужо стаіць такая, што там нават Боб Ханінг можа сказаць, што ведаеш, Сімон Пютлік, змена плану. Ну Берлін у любым выпадку патрабуе яшчэ кагосьці там у заднюю лінію. Таму магчыма. Але таксама і пра Фленсбург чуткі ходзяць, таму там так калейка велізарная. Ну і Фленсбург не каментуе звычайна там да падпісання. Вось калі Берлін падпіша, уяўляеце, які будзе выдатная нагода для навінаў, плётак, чутак, скандалешнікаў. Всё тое, што мы так любім з Бобам Ханінгам. Слухай, ну гэта будзе Боб Ханінг пісаў усіх гульцоў, усіх. Ды кожнае падпісанне і кожнае звальненне ў Берліне выглядае так. Ну там наступны мув, я так разумею, павінен быць такі. Ён у наступным сезоне звальняе Крікау і праз сезон падпісвае ўсіх кошт. Гэта багата. Па адным кошце, я не ўтрымалась. Ну што, свае прагнозы мы зрабілі, і мы вернемся праз тыдзень спраўдзіць, ці адбылося, ці не адбылося. На сёння у нас усё. Дзякуй, да пабачэння. Пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.